Радыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можете глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце і на канале YouTube. З 4 чэрвеня вядуць ля брамы рэстарацыі «Поедем, поедим» праціўнікі адкрыцця гэтага аб'екту харчавання побач з урочышчам Курапаты. Чаму ідзе гэта пікетаванне, мы зараз і абмяркуем з нашымі гасцямі. Праўда, на жаль, у рэале будзе адзін толькі госць, намеснік старшыні партыі БНФ Алексей Янукевич, і з намі па тэлефоне будзе былы начальнік управлення аховы гісторыка-культурнай спадчыны і рэстаўрацыі Міністэрства культуры Ігор Чарняўскі. Давайте вось з самага пачатку. Пайшла у чарговы раз, ввогуле, калі так даваць такі бэкграунд гісторыі ўсей гэтай сітуацыі, то цягнецца яна, калі не памыляюся, з 2011 года. Ужо амаль што фактычна 7 гадоў ад таго моманту, як з'явілася інфармацыя пра тое, што у Курапатах побач з гэтым месцам будзе будавацца рэстарацыя. І да гэтага часу ўсё ніяк не скончыцца, то канфлікт разгараецца, то сціхае і гэтак далей. Наколькі я разумею, самая галоўная тэза, аргумент праціўнікаў будаўніцтва гэтай рэстарацыі, што ёсць парушэнні заканадаўства. Насамрэч не. Самы галоўны аргумент гэта тое, што мы з маральнага пункту гледжання, з гістарычнага пункту гледжання лічым абсалютна недапушчальным, каб забаўляльная установа была размешчаная настолькі блізка ад месца, дзе людзі не проста пахаваныя, а дзе адбываліся пакуты, дзе гадамі людзі пакутавалі ад расстрэлаў і здзекаў энкавэдзістаў. На нашу думку, менавіта гэта з'яўляецца і маральнай асновай пратэсту, і гэта з'яўляецца асноўнай прычынай, чаму мы сёння там пратэстуем. Ну, маральны бок, ён ўсё ж такі больш віртуальны, хоць і вельмі важны. Мы яго абмяркуем крыху пазней. Давайте ўсё ж такі вось сама гэтая тэза, што я чуў ад пэўных удзельнікаў таго ж самага пікету, што ўсё ж такі парушэнні ёсць. Ваше асабістае стаўленне. І вы вывучалі, можа быць, дакументацыю, ці ўвогуле ведаеце сітуацыю, ёсць парушэнні закону ці няма? Ну, я перакананы, што парушэнне закону ёсць, але я хочу падкрэсліць, што насамрэч гэта другасная тэма. І пратэст не звязаны з парушэннем закону ў першую чаргу. Мы не тыя людзі, якія бегаюць і паўсюль бароняць закон. Бараніць закон павінна міліцыя, пракуратура і так далей. Мы баронім нашу нацыянальную памяць. Не гледзячы на тое, лічацца такія дзеянні законнымі, лічацца яны незаконнымі. І гэта абсалютна нармальная практыка і ў беларускім грамадстве, і ва ўсім свеце, калі людзі, якім гэта баліць, якія людзі лічаць гэта недапушчальным, яны пратэстуюць. Я хацеў бы ўсё ж такі, каб гэтая гутарка не ўходзіла вось у такую фактычна сафістыку аб тым, што з пункту гледжання закона ўсё чыста, таму давайце па хатах, тут все ў парадку. Тым не менш, гэта вельмі важны момант, асабліва калі справа тычыцца бюракратыі. А з кім найперш размаўляць тым, хто хоча адстаяць тую ці іншую думку, з бюракратамі, з чыноўнікамі, а ім трэба патлумачыць, што вот так нельга рабіць, таму што вось гэта парушае вось такі-то пункт такога-то артыкулу, такога-то закону. І ў дадзеным выпадку менавіта вот, скажем, парушае ці не парушае, калі ёсць парушэнні, то вельмі важна звярнуць увагу, што ёсць яно парушэнні менавіта нейкага заканадаўства, там нейкай пастановы, там ці нейкага рашэння, але для бюракрата гэта, пагадзіцеся, вельмі важна. Вот ці не вам, як ўсё ж такі чалавеку, які сутыкаўся з бюракратамі, ведаць гэта? Не, я згодны, што для бюракратаў гэта важна. Для мяне крыху можа быць сумна, што гэта таксама становіцца важна для тых людзей,
якія называюць сябе прыхільнікамі нацыянальнай ідэі, якія нібыта тут належаць да дэмакратычнага лягеру, і не ведаю з нейкіх прычынаў, можа быць, бракуе смеласці, можа быць, бракуе веры ў тое, што можна паспяхова дамагчыся нашых патрабаванняў, пачынаецца сапраўды спасылкі на заканадаўства. Ну, тым не менш, не далі, як, скажем, там, тэма важная, і таму вот сёння раніцай, збіраючыся на працу за кубачкай кавы, я нават вот у Фейсбуку абмяркоўваў з людзьмі гэтую сітуацыю, і мне шмат хто там казаў, што, маўляў, пратэстоўцы уздымаюць пыл толькі заявамі пра нейкую там маральнасць і яшчэ што, а трэба вот улезці глыбей, і калі знайшоў нейкае вот парушэнне, то ціснуць найперш на гэтае парушэнне, ну, ісці такім, як это любяць казаць, законным шляхам. І вот як я ўжо казаў, я сапраўды шмат чуў пра тое, што, маўляў, ёсць парушэнні, і той же самы Павел Севярынец, ён звяртаў на гэта ўвагу. А вось меркаванне Ігора Чарняўскага. Я нагадаю, не так даўно, ў 16-м годзе, ён яшчэ быў начальнікам управлення аховы гісторыка-культурнай спадчыны і рэстаўрацыі Міністэрства культуры. Калі ласка, запіс размовы. Трэба згадаць яшчэ пастанову Міністэрства культуры 2004 года, якая зацвердзіла схему зон аховы. Хочу звярнуць увагу, не праект зон аховы, а схему зон аховы зацвердзіла. То вот паводле гэтай схемы эта граніца была парушана. Два дамкі, адзін цалкам, адзін часткова, перасякалі граніцу ахоўнай зоны. Калі ў 2012 годзе эта дискуссия шла, адразу ж паўстала пытанне, што неабходна распрацаваць паўнавартасны праект зонаховы. Было ініцыявана, калі не памыляюсь, беларускай гандлёва-прамысловай палаты нарада ў Савеце міністраў, і протаколам нарады у аднаго з віцэ-прэм'ераў было доручэнне за такой-то даты распрацаваць праект зонаховы. Вот так гэта справа і вырашыла. І гэты праект зонаховы, які сёння дзейнічае, які быў зацверджаны Міністэрствам культуры пастановай у 2014 годзе, ён якраз і ўжо улічваў усе акалічнасці, якія неабходна улічваць пры распрацоўкі такога роду дакументацыі. Як гістарычныя, так і сучасныя. Тыя асаблівасці тэрыторыі, на якія наклаў адбітак час. Таму сітуацыя, калі глядзець сённяшняга дня, то парушэнняў няма. Але калі глядзець першапачаткова, парушэнне было, хаця на той час было імкненне да выпраўлення гэта парушэння. Вось такое меркаванне Ігора Чарняўскага, што на сённяшні дзень, калі глядзець з пункту гледжання закона, ніякага парушэння няма. Я разумею, што маральнасць найперш, але тым не менш, вось калі... Ну, разумеюць, відаць, людзі, што парушэнняў няма, трэба знайсці крайняга. Я цытую словы Паўла Севярынца, сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Так, у 2012 годзе пракуратура гораду Мінску вынесла пастанову, згодна з якой 4 павільёны тагачаснага бульбаш-холу мусілі быць знесеныя. Але ў лістападзе 2013 году Міністэрства культуры за подпісам Ірыны Дрыгі, гэта тагачасная першы намеснік міністра культуры, выводзяць гэтую тэрыторыю з ахоўнай зоны, а ахоўную зону вызначаюць шырынёй 50 метраў. Такім чынам, ну вот нібыта знайшлі крайняга. Вінавата Міністэрства культуры, ну і асабіста Ірына Дрыга, якая паставіла подпіс пад дакументам, які скараціў ахоўную зону са 150 до 50 метраў. Як вы лічыце, вот все ж таки, хто вінаваты ў тым, што у той час, у 2012 годзе была прынята канчатковы генплан, згодна з якім вот ахоўная зона вакол курапатаў была скарочаная? Ну, натуральны чалавек, які мае паўнамоцтвы і ставіць свой подпіс, ён і бярэ на сябе гэтую адказнасць. Таму тут якраз з фармальнага пункту гледжання так, гэтая адказнасць на спадарні, якую вы зараз называлі. Але вядома, што тут ёсць віна і уладаў беларускіх усіх, пачынаючы і адміністрацыі прэзідэнта, і кабінета міністраў. Тут ёсць віна і грамадскасці, што мы тады не здолелі дамагчыся таго, каб рашэнне пра ахоўныя зоны было прынятае ў належным выглядзе.
Тое, што пракуратура выносіла сапраўды сваё рашэнне аб тым, што ёсць парушэнні, і тое, што павінны быць сапраўды гэтыя знесеныя аб'екты, яно пацвярджае, што будаваліся яны з парушэннем. Пакараны за гэта не быў ніхто, але наадварот пад іх было падпраўленая фактычна юрыдычная база, менавіта пад існуючы ўжо камерцыйны аб'ект. І я думаю, што гэта яшчэ пытанне, якое безумоўна будзе разабранае раней ці пазней, ці не было там карупцыйнага складніку. Гэта вельмі падобна на сапраўды карупцыйную схему, калі бізнес папросту ужо задняй датай дамагаецца праз невядома якія механізмы таго, каб рашэнне адпавядала ягоным інтарэсам. Калі казаць пра парушэнні, мы бачым, што нават з досведу вось гэтых некалькіх дзён там вісіць шыльда закрыта, пры гэтым туды падвозяцца прадукты, пры гэтым адтуль таксама вывозіцца гатовая ежа. Людзі, якія гэта все носяць, некаторыя, якія размаўляюць, яны кажуць, што тут кухня працуе ўжо даўным-даўна, што фактычна бізнесы возяць у гэтую кухню прадукты і забіраюць гатовыя тавары, якія пазней развозяць. То бок тут ёсць прыкметы, на маю думку, і незаконнай прадпрымальніцкай дзейнасці. Ну і ў тым выпадку, калі гэтая установа адкрыецца, я думаю, што грамадства будзе сачыць, ці няма там іншых усіх парушэнняў з боку пажарнікаў, з боку санстанцыі, з боку парушэння заканадаўства аб абароне правоў спажыўцоў. Я перакананы, што там парушэнняў больш, чым за галаву. Яны былі, гэтая рэч будавалася з парушэннем заканадаўства, і все, што адбываецца зараз, у тым ліку і аренда, якую яны плоцяць, надзвычай проста смешная, і тут таксама вельмі падобна на карупцыйную схему. Я думаю, што зараз грамадства з гэтым всім будзе разбірацца. І тыя, хто кажа пра неабходнасць менавіта звароту на заканадаўства, вось я іх заклікаю далучыцца ў гэтым рэчышчы. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў. Мы працягнем размову з Алексеем Янукевічам і размову па тэлефоне з Ігорам Чарняўскім. Студыі Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Печаль, губы, как души парик, ее прикроют словом жаль. Ночь расклеит золотым фонарным светом. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Міністр Еўразійскай камісіі хоча, каб урад Расійскай Федэрацыі адклікаў рашэнне па беларускай малочнай прадукцыі. Пратэст супраць рашэння Рассельгаснагляду, якое абмежавала экспарт беларускай малочнай прадукцыі, выказаў чалец калегіі міністр па тэхнічным рэгуляванні Еўразійскай эканамічнай камісіі Валерый Карашкоў. Ён накіраваў ва ўрад Расіі зварот, у якім заявіў пра неабходнасць адклікаць гэтае рашэнне Рассельгаснагляду. Як Еўрарадыё паведамляла, расійскае ведамства рэзка абмежавала пастаўкі беларускай малочнай прадукцыі з 6 чэрвеня. На думку ж Карашкова, гэтыя абмежаванні парушаюць пункт 5 артыкула 58 аддзела 11 дамовы аб Еўразійскім эканамічным саюзе. Гэты зварот скіраваны таксама першаму віцэ-прэм'еру Расійскай Федэрацыі Антону Сілуанаву, віцэ-прэм'еру Алексею Гардзееву і міністру сельскай гаспадаркі Дмітрыю Патрушаву. Памежнікі не пусцілі праз мяжу беларусаў з парванымі пашпартамі. Адбылося гэта ў пункце пропуску Макран на мяжы з Украінай. Муж і жонка ехалі з парванымі пашпартамі. Старонкі адарваныя ад вокладкі і прымацаваныя скотчам. Высветлілася, што дакументы парвалі дзеці. Вырашылі выправіць сітуацыю клейкай стужкай, аднак гэта ім не ўдалося.
Трэнер брамнікаў Васіль Хамутоўскі сышоў з Батэ. Кантракт з ім спынены па пагадненні бакоў. Прэс-служба футбольнага клуба Батэ адзначае, што працай Хамутоўскага ў клубе задаволеныя, тым больш, што пад ягоным кіраўніцтвам брамнікі прагрэсавалі. Спецыялісту прапановалі працягнуць супрацоўніцтва, але ён падлічыў правільным сысці ўслед за галоўным трэнерам, які яго і запрашаў. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Мой сённяшні госць у студыі Алексей Янукевич. Па тэлефоне Ігор Чарняўскі. Мы абмяркоўваем будаўніцтва рэстарацыі ва ўрочышчы Курапаты. Спадар Алексей нагадаў нам пра вынесенае ў 2012, здаецца, годзе прадпісанне Генеральнай пракуратуры, якая парэкамендавала забудоўшчыку знесці некалькі будынкаў, якія парушаюць ахоўную зону. Вот по меркаванні спадара Алексея тады прадпісанне гэтай генеральнай пракуратуры не было выкананае. Меркаванне на гэты конт нашага суразмоўцы Ігора Чарняўскага. Трэба згадаць, яшчэ была, акрамя таго, праведзена нарада, наколькі я памятаю, мінскі райвыканкам, напэўна, аблвыканкам, я дапускаю, прадстаўнік генеральнай пракуратуры, ад міністэрства культуры, не прыгадаю, хто канкрэтна, але таксама быў прадстаўнік. І там было прынята якраз рашэнне на гэтай нарадзе, чаму і з гэтай сітуацыі пракуратура далей не патрабавала нейкіх іншых дзеянняў. Было узгоднена тое, што неабходна выканаць гэты першы пункт пастановы Міністэрства культуры 2004 года. Це значыць распрацаваць дэтальны план, а тады ўжо зыходзячы з яго дзейнічаць паводле гэтага дэтальнага плана. І я тое, што я казаў, што Мінзграда падрыхтавала дэтальны план, першую чаргу дэтальнага плана для гэтай тэрыторыі, дзе паказала, што на гэтым месцы будзе размешчана стаянка для аўтобусаў, для транспарту. На гэтым месцы нічога будаваць нельга, дарэчы. Па той прычыне, што там 3 лініі вельмі вялікага магутнага вадавода ляжаць у зямлі. Толькі нешта пласкасное кшталту стаянкі. І паказала, што там будзе якраз гэты дамок, дзе размесціцца адміністрацыя. Меркавалася, што калі-небудзь там хтосьці ж будзе апекавацца гэтай тэрыторыі. І адначасова, дзе можна будзе размясціць нейкі інвентар, інструменты. І на гэтым пытанне вырашылася. Іншая справа, што ніхто не захацеў гэты дамок на сабе прымаць. І з інвестарам, я так думаю, калі інвестар выказаў гатоўнасць сваю перадаць, можна было б давесці гэту справу до канца. У яго тагачаснай сітуацыі іншага выйсця для яго не было. Значыцца, тыя, хто і ў той час тады пікетаваў гэта будаўніцтва, маглі там якія-небудзь арганізацыі, рухі, партыі, грамадскія аб'яднанні пайсці далей і ўзяць на сябе гэты дамок і гэтак далей. Ці гэта павінна была рабіць нейкая дзяржаўная структура? Не абавязкова. Якраз ішла гаворка, што гэта можа зрабіць якраз нейкая з грамадскіх арганізацый ці грамадскія арганізацыі разам. Так меркавалася. Але ёсць так, як ёсць. Вось цікавае меркаванне Ігор Чарняўскі выказвае, што калі тады і сапраўды была такая сітуацыя, калі ўжо інвестар быў згодны адзін з тых сваіх пабудоў, які нібыта залазіў на тэрыторыю ахоўнай зоны, перадаць нейкай грамадскай арганізацыі, каб тая зрабіла ў гэтым памяшканні, груба кажучы, адміністрацыю нейкую, дзе будуць людзі сядзець адказныя, дзе будзе нейкая там рыдлёўкі, граблі і гэтак далей складаць, каб можна было сачыць за тэрыторыяй курапатаў. Але неяк справа далей не пайшла. Усе тыя, хто пікетаваў гэтае будаўніцтва ў 11-12 годзе, неяк супакоіліся, ці адышлі, ці як там што, не ўзялі на сябе гэтыя адказнасці. Чаму? Перадусім, я хочу падкрэсліць, што тое, што мы зараз пачулі, яно в чарговы раз дэманструе, наколькі нешчыра, таемна рабіліся все справы вакол гэтага
гэтага будаўніцтва, гэтага бульбашколу. Таму што фактычна нам распавялі гісторыю пра тое, што пракуратура прыняла рашэнне, прычым, ну, вот вы сказалі, рэкамендавала, но ведаеце, рэкамендаваць можа фітнес-тренер вам займацца больш там ці менш. А пракуратура все ж таки это дзяржаўны орган, які выносіць рашэнні ясныя. І было яснае рашэнне пракуратуры. Але была задзейнічаная, магчыма, ўжо на гэтым этапе карупцыйная схема, калі вось адбылося гэтае паседжанне, і все вырашалі, ну, як эту сітуацыю разруліць, да, што вот пабудавана з парушэннем, руйнаваць не хочацца, вот, ну, давайте нешта будзем думаць. То есть сам факт ужо пра тое, што гэта вось адбывалася, ён сведчыць, што якраз літары закона ніхто там не збіраўся адпавядаць і дзейнічаць. Ну, парушылі, бывае, залез крыху там на агарод суседа. Па-другое, пытанне, вось, хто канкрэтна ведаў, каму канкрэтна, ну, я не кажу, была прапанова ўзяць там пад сваю адказнасць там з якіх арганізацыяў. А нават пытанне, хто канкрэтна ведаў, што такое магчыма. І гэтае пытанне павісае ў паветры. Да, можа быць, вот на гэтай нарадзе уласнікі сказалі, ну, мы гатовыя гэта даць на баланс. Пракуратура сказала, ну, супер, але вот я грамадскасць пра гэта павінна была даведацца, да, то бок, ну, няхай мне скажу, што вот там Янукевічу прапановалі, Янукевіч сказаў, не, нам это не цікава, мы не будзем гэтым займацца. Чахольскаму, напрыклад, прапановалі, Чахольскі сказаў, там, ці Папкоў, не ведаю, нехта з кансерватыўна-хрысціянскай партыі таксама сказалі, не, мы тут, вот, нам падабаецца кожны раз вазіць інвентар на сабе, мы не хочам яго тут каб ён ляжаў, не, мы не будзем гэтым займацца. Незразумела зараз, вот, што павінны былі і хто канкрэтна павінны быў зрабіць, каб все было так прыгожа, як вот, ну, падаецца тым, хто сёння хоча гэтую таксама справу забалтаць у багну. А насамрэч мы бачым, што, ну, гэта была абсалютна класічная такая разводка, да, што нешта нібыта было зроблена ці паабяцана, каб вот, ну, суцішыць і падмануць грамадскасць, якая ўжо тады патрабавала і не будаўніцтва, а пасля знясення вось гэтага незаконна пабудаванага аб'екту харчавання. Так. Вось, ну, але сапраўды было зроблена ўсё, каб збіць тады гэтую хвалю, неяк грамадства супакоіць. Ну, а вынік мы бачым сёння. Ну, сапраўды, відаць, калі б людзі ведалі пра такую магчымасць узяць гэты будынак, дзе можна хаця б там нейкі інвентар складаць, то зараз тыя, хто штогод і не адзін раз на год прыязджаюць і наводзяць парадак у Курапатах, не вазілі б з сабой граблі, лапаты і ўсё астатняе неабходнае, сякеры там у метро, у цягніках, а складалі б там. Тым не менш, я цытую Антона Остаповича, вот, на жаль, ён з'ехаў у экспедыцыю, таксама не змог да нас прыйсці, але перад гэтым вось мой калега Алесь Пілецкі з ім размаўляў і цытую дакладна. Гэта ўжо да сённяшняга дня, да таго, чым могуць скончыцца пікетаванні ля гэтага рэстарана. Наша публіка зараз дагуляецца да таго, што ўсё гэта абрыдне ўладам, і яна ўвогуле прыбярэ ахоўную зону вакол Курапатаў, зробіць яе межы аднолькавымі з межамі самого помніка. Як вы лічыце, ці магчыма такое, што вот сапраўды у чарговы раз будуць змененыя межы ахоўнай зоны з-за таго, што вот севярынец, вы і ўсе астатнія актывісты штодня там стаяць ля брамы гэтай рэстарацыі? Ну, ведаеце, цяперашняя дзяржава можа зрабіць што заўгодна, як ужо неаднаразова рабіла і з гэтымі межамі ў Курапатах, але абсурдная пазіцыя абвінавачваць абаронцаў у Курапатах у тым, што адбываецца далейшы наступ на Курапаты. Ну, на маю думку, гэта проста перакладванне адказнасці з хворай галавы на здаровую. Зараз паслухаем меркаванне Ігора Чарняўскага на гэты конт. Праект зонаховы робіцца на гістарычных матэрыялах і на сучаснай тэрытарыяльнай сітуацыі, которая там складаецца. Вот гэтыя два аргументы ў першую чаргу ўлічваюцца, і як бы паміж імі
знаходзіцца пэўны кампраміс. Іначай гэта ўжо для чаго такі праект зонаховы. Такого праекта зонаховы не патрэбна. Я хочу у сувязі з этим сказаць, дарэчы, такую вот рэч. Ну вот минуло 30 годов, як стало вядома про Куропаты. По крайней мере, публично, официально стало вядома. За 30 годов, на жаль, хотя оговорка так само ўчыналася не один раз, не з'явілася ни одной проектной прапановы по концепции мемориализации Куропатов. Я яшчэ некалі выказываў на Еўрарадыё, што я лічу, што саму тэрыторыю чапаць не трэба. Так як там усё склалася, крыжы, камяні, вот это и есть мемориал. И он сам уже стварыўся. И он может только дапаўняцца новымі дадзенымі, развівацца, даглядацца. Але вот не так давно, приблизно с год тому назад, уже, по-моему, и улады сказали, ну давайте нешта зробім там. І за гэты год таксама нічога не з'явілася. Вось это, шчыра кажучы, мне здаецца, вельмі шкодзіць Куропатам. Урэшце рэшт, можна было прапанаваць адзін, другі, трэці, самы просты варыянт, а другі зроблены. Але каб было пра што гаварыць. Сёння ж, разумееце, вот это я просто за тое, каб шукаць сумоўе, весці дыялог, а не так вот лоб у лоб, который, ну, на жаль, не заўсёды прыносіць карысць аб'екту ў першую чаргу, самому аб'екту, помніку гісторыі дадзенай сітуацыі. Ну вось эфир наш завершаецца, і мы вяртаемся да таго, з чаго пачыналі. Маральнасць, калі ўсё ж такі нібыта ўсё па законе, ну, адпаведнасці з літарай існуючага заканадаўства адбываецца, мы вяртаемся да маралі. І тут я першым яшчэ раз вот папрашу паставіць апошняе, даць апошняе слова Ігору Чарняўскаму, апошняе слова ў нашай размове, калі я яго папрасіў вот не як эксперта, не як былога супрацоўніка Міністэрства культуры, а як проста шараговага чалавека выказацца наконт гэтага будаўніцтва ў такім месцы. І вось што ён сказаў. Яшчэ ў 12-м годзе я сказаў, што я ў гэты рэстаран ні пры якіх умовах ніколі не пайду і ногой не пераступлю. А яшчэ ў той жа час, калі гэта пытанне ўзнікла, по-моему, на Свободе было выказванне Зенона Пазняка, які сказаў, што ў прынцыпе заканадаўства відавочна не парушана, але парушана мараль. На жаль, мараль заканадаўствам не вызначаецца. Вот это момент крыўдны. Канешне, рабіць такога рода аб'ект амаральна. Ну вось меркаванне былога супрацоўніка Міністэрства культуры, які працаваў у той час, калі былі падпісаныя ўсе гэтыя дакументы аб скарачэнні ахоўнай зоны, які выбіў з-пад парушэння заканадаўства само будаўніцтва. І тут вот, я так думаю, ваш адказ можа быць на пытанне, які задае адзін з нашых слухачоў. Навошта кідаецеся на прыватную уласнасць і кусаеце наведвальнікаў? Ну, тут, конечно, крыху пераддёргіванне фактаў, але тым не менш, закону адпавядае прыватная ўласнасць. І вот вы, ў прынцыпе, ну вот да, калі так вот трактаваць з пункту гледжання шараговага спажыўца, які можа едзе па кальцевой і хоча там драніка якога ўкусіць, а вы перашкаджаеце, там кідаецеся на прыватную ўласнасць. Нават калі адкласці ў бок пытанне таго, як гэтая прыватная ўласнасць была здабытая, да? Таму што, ведаеце, любы карупцыянер і вор, пакуль не адбыўся суд, можа казаць, ну, гэта моя прыватная ўласнасць, все, я забраў, значыць, мне належыць. Таму яшчэ ёсць такіх шмат пытанняў, але ладно, мы іх адкідаем у бок. Так? Нават калі сапраўды ўявіць, што все гэта ў адпаведнасці з заканадаўствам і прыватная ўласнасць. Все роўна ёсць нормы маралі, ёсць дапушчальныя і недапушчальныя рэчы. І фактычна грамадства развіваецца не тады, калі яно займаецца толькі адсочваннем заканадаўства, а калі сапраўды грамадскасць сочыць, каб тое, што робіцца ў тым ліку уласнікамі, не парушала традыцыі, культуру, маральныя нормы. Гэта нармальна. І ва ўсім свеце, калі, напрыклад, адбываецца рух за забарону абортаў, ці вось ходзяць гэтыя
гей-парады патрабуюць легалізацыю гей-шлюбаў. Ну што, ім же ніхто не кажа, слухайце, ну гей-шлюбы сёння па-за законам, все, ідзіце да хаты, супакойцеся. Я ніводнага такого меркавання не сустракаў. І калі б нехта это сказаў, я перакананы, всім бы гэта падалося абсурдам, так? Але чамусьці, калі абаронцы курапатаў прыходзяць, знаходзяцца такія разумнікі, якія кажуць, все, там все законна, і ідзіце да хаты, вот это вот удар быў ніжа пояса, як кажуць, прыплесці сюды яшчэ і гей-парады. Насамрэч, гей-парады тут ні пры чым, але проста гаворка вядзецца аб тым, што ёсць вельмі шмат выпадкаў, калі людзі абураныя законным дзеяннем уласнікаў, якія насамрэч парушаюць інтарэсы грамадства, і дзяржава менавіта ствараецца не толькі дзеля таго, каб бараніць інтарэсы уласнікаў, а дзеля таго, каб бараніць інтарэсы грамадства. Не вядзецца пра тое, што прыйсці і забраць. І патрэбны дыалог, ніхто гэтага не адмаўляе, і мы гатовыя размаўляць з уласнікамі, якіх толькі трэба знайсці, таму што хаваюцца, пастваралі там нейкіх фейкавых фірмаў, і незразумела, каму што належыць. Але мы гатовы з імі размаўляць, мы гатовы з уладамі размаўляць пра тым, як з гэтай сітуацыі выйсці. Ну, іншая справа, што мы бачым... Ну, а як вы бачыце, якое выйсце? Вот вы лічыце, што там не павінна быць рэстарацыі, але ўжо там збудавана ўсё, кухня працуе, вот якое выйсце? Знесці ўсё? Можна знесці. Можа уласнік выявіць добрую волю і аддаць гэтае памяшканне сапраўды, каб там захоўваўся інвентар, быў музей. Ну і я думаю, што такі крок з пункту гледжання піару таксама ацэняць, і іншыя ягоныя бізнесы будуць рэкламавацца, і мы гатовыя былі бы там рабіць рэкляму і падтрымліваць, калі такі крок зроблены. Можа дзяржава выкупіць у яго гэты аб'ект, які, я перакананы, в любым выпадку будзе стратным, і тыя грошы, якія туды былі ўкладзеныя, яны не адаб'юцца, яны ўсё роўна будуць страціць, і гэта той актыў, ад якога давядзецца пазбаўляцца, незалежна, ёсць там абаронцы ці няма. Таксама можа быць варыянт, калі дзяржава выкупае, і там тады стварае мемарыял, музей. Праз краўдфандинг сабраць грошы і выкупіць. Але, Алексей, рэстарацыя, да прыкладу, адкрыецца не сёння, заўтра, паслязаўтра. Ваши дзеянні? Не, все абсолютно разумеюць, што просто вот таким блакаваннем мы не спынем гэтую справу. Таму вельмі важна, я заклікаю ўсіх далучацца да вось гэтага інфармацыйнага супрацьстаяння. Па-першае, не распаўсюджваць, не перадрукоўваць і не весціся на гэтыя фейкавыя заявы аб тым, што ідзіце па хатах, юрыдычна все спакойна. Калі вашае сумленне вас турбуе, то слухайцеся свайго сумлення. І сапраўды, ёсць шмат варыянтаў пісаць скаргі, калі вы лічыце, што гэта ненармальна, правяраць санітарны стан, правяраць пажарны стан, проста пісаць водгукі на Релакс-бай, іншыя сайты, дзеля таго, каб тыя людзі, патэнцыйныя кліенты, таксама разумелі, што адбываецца і чаму гэта непрымальна. Дзякуй вялікі, Алексей Янукевіч. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыо і Е-прамова. Мы абмяркоўвалі будаўніцтва рэстарана ва ўрочышчы Курапаты. Слухайце Еўрарадыо. Еўрарадыо. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыо. Час ведаць, што адбываецца.